Всіх вітаю, шановне господарство. Мы сям'я з Беларусі. 3 гады таму мы пераехалі з Беларусі ў Польшу. Жылі 2 гады ў Гданьску, а год таму збеглі з горада ў вёску, бо стаміліся ад гарадскога рытму жыцця. І зараз жывем у вёсцы, недалёка ад Гданьска. Зусім нядаўна мы з мужам праехаліся з нашай вёскі ў Гданьск і жахнуліся. Калі хочаце даведацца чаму, то глядзіце гэтае відэа. Шановне гаспадарства, што вы чулі аб Гданьску? Што вы ведаеце аб гэтым горадзе? Напэўна, што там ёсць мора і прыгожы стары горад. У прынцыпе, у цэлым і нашы спазнанні заканчваліся менавіта на гэтым. І гэтага дастаткова. Дастаткова для таго, каб пераехаць сюды, што мы і зрабілі 3 гады таму. Але аказалася, што гэта не ўсё, што трэба ведаць пра Гданьск. Сёння я пакажу, як выглядае Гданьск не турыстычны і дзе жывуць звычайныя людзі. Я пачну з таго, што калі мы ехалі з Мінска ў Гданьск, то нават не ўяўлялі сабе, што ў Гданьску ёсць такі дзіўны раён Аліва. І менавіта ў гэтым раёне мы засяліліся і засталіся тут жыць на цэлых 2 гады у доме, які мае тут назву Камяніца. Камяніца – гэта дом старадаўняй пабудовы. Мы жылі ў доме, дарэчы, якому было больш за 150 гадоў. А зараз прадстаўце, што ў раёне Аліва практычна ўсе такія дамы-камяніцы. Раён вельмі старажытны, у вайну ён не быў разбураны, і што самае галоўнае, тут, калі ўпісваюць новыя дамы, то яны абавязкова павінны адпавядаць агульнаму старому стылю раёна. І ўвогуле, у Гданьску, калі ўпісваюць дамы ў стары раён, то абавязкова яны будуць упісвацца ў гэтым стылі, як бы стыль даўніны. То бок, калі раён старадаўні, то і новыя дамы выглядаюць абавязкова пад даўніну. Увогуле, тут у Гданьску вельмі затлумляюцца з нагоды стылю, і гэта выклікае вялікую павагу. Дык вось, напрыклад, раён Аліва калісьці наогул не адносіўся да Гданьска, але ў выніку ён зараз частка Гданьска, і таму ён знаходзіцца зусім не ў цэнтры Гданьска, а выдалена. І я бы сказала, што не такі ўжо ён і турыстычны гэты раён, але тым не менш, у апошнія часы турысты ўсё больш пра яго нешта чуюць і спецыяльна прыязджаюць палюбавацца менавіта архітэктурай дамоў Алівы, аліўскім паркам, ну, дарэчы, як кажуць, you're welcome. І амаль за 3 кіламетры ад раёна Аліва знаходзіцца Балтыйскае мора. І ля мора размясціўся раён пад назвай Пшыможа. Асабіста мяне на пачатку гэты раён вельмі здзівіў сваімі дамамі. Тут яны называюцца фалоўцы, ад слова фала, хваля. Ёсць, напрыклад, дом даўжынёй 1 кіламетр. Яшчэ некалькі такіх жа фалоўцаў, але крыху яны карацейшыя. Дамы гэтыя будаваліся яшчэ ў часы Савецкага Саюза і засяляліся ў асноўным працоўным класам. У цэлым тут ужо змянілася некалькі пакаленняў. Увогуле, вы цяпер ужо таксама ведаеце пра гданьскія фалоўцы, таму прыязджайце, глядзіце, вывучайце. Гэта насамрэч вельмі цікава. У цэлым можна сказаць, што Пшыможа – гэта такі спальны раён. І асноўная яго каштоўнасць – гэта, канешне ж, мора. Значная частка менавіта сучаснага Гданьску увогуле знаходзіцца на ўзвышшы. То бок спальныя раёны менавіта знаходзяцца на гарах. У цэлым Гданьск расцягнуты геаграфічна, ён вельмі расцягнуты. Ну, як бы з 3 бакоў акружаны лесам, з аднаго боку мора. Першы час, калі мы прыехалі ў Гданьск, мы ніяк не маглі зразумець, дзе ж сканчваецца гэты горад. Увогуле едзеш быццам бы па горадзе, пападаеш у лес, едзеш даволі доўга, а потым раптам выязджаеш з лесу ў велізарны гандлёвы цэнтр, ці на гару, дзе пабудаваны зусім новы раён з сучаснымі дамамі. І зразумей ты, гэта Гданьск ці нешта іншае. Аказваецца, ўсё гэта Гданьск. Вось, і, ну, як бы ёсць прыклады раёнаў, якія знаходзяцца на гарах, гэта можа быць раён Марэна, раён Хелм, Пецкі-Мігава, ну і іншыя. А вось гэтая вуліца, дзе мы тут едзем, лясная такая вуліца, ну, дарэчы, лес, ён аб'ядноўвае паміж сабою 2 раёны. Раён Аліва і раён Асова. Яны так выдалены друг ад друга. Ну, але, тым не менш, гэты лес, гэта ўсё Гданьск, гэта горад. А дарэчы, хацелі б жыць у такім горадзе з найчысцейшым паветрам? Напішыце ў каментарах.
Дарэчы, у Гданьску і аколіцах для дэвелопера, тут так называюць забудоўшчыкаў, ёсць два тыпу зямлі. Гэта гарыстая мясцовасць альбо балота. Так, не дзівіцеся. І забудоўшчыкі ў Троймесце наогул робяць цуды. Польскага дэвелопера, то бок забудоўшчыка, абсалютна не бянтэжыць мясцовасць. Калі гэта балота, дык яго асушаць, а калі гэта гара, дык яе зрэжуць. Для забудоўшчыка галоўнае кошт зямлі. А далей усё залежыць ад уменняў і навыкаў дэвелопера. Аднойчы у адным аседле мой муж назіраў такую карціну, у абсалютна новым доме завялася такая цвіль, проста жывая. У выніку праз некаторы час у гэтым доме паставілі такія моцныя сушкі, і яны выцягвалі вільгаць і сушылі сцены. Ну што тут можна сказаць? Галоўнае, вядома, пры будаўніцтве захаванне тэхнічных нормаў. І гэта ўжо цалкам на сумленні забудоўшчыка. А вось тут вы бачыце менавіта тое, наколькі высока, на якім узвышы пастроены гэтыя дамы. Ну, насамрэч, тое, што робяць забудоўшчыкі ў Троймесцы, то гэта цуды. І тут ужо дадам ад сябе, пераканаліся на ўласным досведзе, вось купілі дом тут у Троймесце, у вёсцы, і забудоўшчык вельмі якасна, вельмі добра зрабіў сваю працу. Ну і, канешне, у любым раёне, у новых аседлах ад забудоўшчыка, ну, напрыклад, на тых жа горках, дзе будуюцца новыя дамы, дэвелопер першапачаткова заўсёды робіць такое добраўпарадкаванне тэрыторыі. Высаджвае такія віды расліны дрэў, што некаторыя батанічныя сады абзавідуюцца такой разнастайнасці і густу. Напрыклад, зараз гэта можа не так відавочна, але тым не менш многа зялёных раслінаў высаджана у аседлах, у раёнах. Вось. Але калі вы прыедзеце ў Гданьск ужо такой позняй вясною ці, напрыклад, летам, а яшчэ лепей увосені, то паверце мне, ну гэта такі горад, такі зялёны, такі класны, а осенью ён такі рознакаляровы. Таму прыязджайце, вывучайце, дзівіцеся Троймесцам і асабіста Гданьскам. Вось, вельмі класны горад, вельмі класная мясцовасць увогуле. А зараз галоўнае, дык колькі ж каштуе набыць уласнае жыллё ў Гданьску? Кошт дамоў у Гданьску залежыць ад раёна. Ну, гэта можа быць ад 11, 10 так, до 18 тысяч злотых за квадратны метр, а можа быць і вышэй. І тут трэба разумець, што чым далей ад транспартнай інфраструктуры, гаворка ідзе пра трамвай ці СКМ, то, адпаведна, ніжэй будзе кошт за метр квадратны. Ну, але так, трохі ніжэй, скажам так. І я скажу так, што у цэлым кошты на жыллё у Гданьску, яны тут не падаюць. І я думаю, што яны будуць працягваць трымацца на такім жа ўзроўні. Гэтаму, канешне, ёсць шмат перадумоў. І, мусіць, самае галоўнае, гэта найчысцейшае паветра і клімат. Ну, бо з трох старон атачае Гданьск лес, з адной стороны мора. І, вядома, напэўна, шмат іншых фактараў, якія прыцягваюць менавіта людзей з усяго свету ў Троймесца. Ну, тут, можна сказаць, вельмі засярожана шмат беларусаў, а таксама і украінцаў. Канешне, самыя дарагія раёны ў цэнтры Гданьска, ну, таму што гэта цэнтр, але ёсць і раёны, якія знаходзяцца не зусім у цэнтры, але тым не менш кошт за метр квадратны таксама вельмі высокі. Ну, тут гаворка ідзе перадусім аб раёнах, якія знаходзяцца каля мора, але, на маю думку, не ўсе раёны варты такіх коштаў. Вось, напрыклад, тут ёсць раён, які знаходзіцца зусім недалёка ад Гданьскага порту, і таксама там цэны зашкальваюць на жыллё, але тым не менш кватэры, памяшканні ў гэтым раёне пользуюцца попытам.
Ну, але як на мою думку, то лепей, канешне, дзесьці так выдалена быць ад порту. І, магчыма, нават зручней набыць жыллё нават і не ў Гданьску, а дзесьці так у аколіцах Труйместа, напрыклад, у якім-небудзь невялікім горадзе, недалёка ад Гданьска, але самае галоўнае, каб там была чыгунка. І тады даехаць да Гданьска з такога невялікага мястэчка будзе нават хутчэй на тым жа СКМе, чым дабрацца да цэнтра Гданьска з якога-небудзь спальнага раёна горада Гданьска. Таму што, паўтаруся, Гданьск вельмі расцягнуты геаграфічна. А вось тут мы назіраем гэта Сопат. І ўвогуле два словы пра Труймесца. Труймесца гэта значыць 3 гарады разам, Гданьск, Сопат, Гдыня. Яны побач адзін з адным. І нават няма асаблівага падзелу, едзеш па Гданьску, вось ты ўжо ў Сопаце. Трохі далей Гдыню за лесам, але яна таксама прыгожая. Ну, вядома, Гдыня горад так параўнальна ён малады, калі параўноўваць з Гданьскам. І ў Гдыні, дарэчы, ёсць набярэжная. Вось у Гданьску і Сопаце набярэжных няма, але ёсць цудоўныя молы. Увогуле, ад душы рэкамендую прыязджайце ў Труймесца, у Гданьск, у Сопат, у Гдыню, і вы абавязкова знойдзеце для сябе нешта цікавае. І, магчыма, як і наша сям'я, закахаецеся ў гэтае месца так, што застанецеся тут назаўжды. Дык, што ж мяне напалохала? Чаму я сказала на пачатку гэтага відэа, што мы жахнулі? Калі ўсё гэтак добра, у чым ж гэты жах? Так вось я так скажу, што жахнуліся мы таму, што калі праехалі і убачылі для сябе такую карціну, кругом стройка, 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 а мы жывём за 20 кіламетраў ад Гданьска у вёсцы. Але па факце яшчэ мусіць, можа, гадоў 5, ад сілы 7. І горад нас паступова праглыне. Ну і вось гэта так трохі жахнула нас. Будоўля, у ваколіцах Гданьска будоўля. І яна павольна паўзе у бок нашай вёскі. Вядома ж, адны пераязджаюць, другія з'язджаюць, але пераязджаюць у Гданьск і увогуле ў Труймесца ўсё больш і больш людзей. Горад расце ў шыркі. І гэта ж, канешне, радуе. З другога боку, як падумаеш, што вёска наша можа упісацца з цягам часу ў горад, то гэта, канешне, так трохі, гэта добра. Добра. Развіццё гэта заўсёды добра. Шаноўнае гаспадарства, напішыце, дарэчы, свае меркаванні ў каментарах, што вы думаеце па гэтаму пытанню. Мне будзе вельмі цікава пачытаць вашыя каментары. І, дарэчы, калі тут мяне хто глядзіць з Гданьска, Сопату, з Гдыні, наогул з Труймесца, напішыце, што вы думаеце, як вам Гданьск, як вам спальныя раёны Гданьска, як вам гэты Гданьск не турыстычны. Я, на маю думку, вельмі ён такі класны, такі прыгожы, сімпатычны. Для мяне, гэта... Я заўсёды, напрыклад, калі ёсць такая магчымасць, я заўсёды задавальненнем праедуся на аўтамабілі па гэтых раёнах, вось падзіўлюсь на гэтыя ўсе аседла, на гэтыя расліны, асабліва, вось калі ўсё зараз будзе зелянець. Вось, для мяне гэта таксама вызывае вялікую зацікаўленасць. Таму пішыце, застаўляйце свае каментары. Усім, хто даглядзеў гэтае відэа да канца, асаблівая падзяка. Таксама не забудзьцеся паставіць пад гэтым відэа падабайку і падзяліцца гэтым відэа з людзьмі, якому яно можа спатрэбіцца. До сустрэчы ў маіх новых відэа. Всем пока-пока і з вясною вас!